Найсвяцейшая каралева нястомнай дапамогі, як жа я люблю углядацца ў твой святы твар. Твой чулы і міласэрны позірк знайшоў дарогу да майго сэрца. З дзіцячым даверам спадзяюся на тваю апеку, тваю любоў. Прыходжу да цябе са сваімі клопатамі і радасцямі, страхамі і трывогамі, пажаданнямі і памкненнямі. О маці, выслухай мяне, вазьмі удзел ва ўсім, што паглынае маё сэрца. Настаў мяне на добрыя ўчынкі, бо ты магутная і добрая. Не адвяду вачэй маіх ад твайго цудадзейнага абраза да таго часу, пакуль не звернеш сваёй увагі на мяне. Буду маліцца да цябе, пакуль не скажаш мне: я зразумела цябе, і мая нястомная дапамога заўсёды з табою. Будь шчаслівы і суцешаны. О міласэрная маці, дай пацяшэнне тым, хто плача. Маці нястомнай дапамогі, заступайся за нас. О беззаганная дзева, у дні тваёй славы не забывайся на трывогі бедных людзей. Звярні міласэрныя вочы на тых, хто знаходзіцца ў смутку і роспачы, хто змагаецца з цяжкасцямі, вусны якіх няспынна чэрпаюць горыч з кубку жыцця. Змілуйся над тымі, хто страціў сваіх блізкіх, і над тымі, хто любіць адзін аднаго, але жыве ў разлуцы. Змілуйся над самотнымі сэрцамі. Змілуйся над тымі, каго любім і за каго хвалюемся. Змілуйся, уладарка святая, над тымі, хто плача, моліцца і пакутуе. І дай нам усім надзею і святы мір. Амен.